Мне ты бачыш, прыпамінай. Пане, ты бачыш, да крыжа імкнуся, з болем і з духай на крыж пазіраю. Да Бога на зямлі імкнуся. На крыж кладу я ўсе мае жаданні. Тут выбіваю грэшных думак роі, сэнс свой шукаю я на укрыжаванні, дзе з-пад кароны кроў цячэ на скроні. У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі. І з духам тваім. Не аддавай мяне ў рукі ворагаў маіх, Пане, бо паўстала супраць мяне ілжывыя сведкі і тыя, хто дыхае гневам. Сёння пачуем у Слове Божым пытанне апосталаў: «Хто выдасць? Ці не я, Пане?» — запытаюць усе. І Пётр скажа да Яна: «Запытай свайго настаўніка, нашага настаўніка, хто прадасць?» І Езус дасць знак, але часамі мы ў нашым жыцці гэтыя знакі таксама не ўмеем адчытаць. Падчас гэтай святой імшы праз заступніцтва святога Арханёла Міхала малюся ва ўсіх тых інтэнцыях, якія былі запісаныя, а таксама ў тых, якія носім у нашым сэрцы. Перапросім за ўсе нашыя грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Пане, Ты пасланы аздаравіць скрушаных сэрцам, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Хрысце, Ты прыйшоў паклікаць грэшнікаў, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Пане, які сядзіш праваруч Айца, каб заступацца за нас, змілуйся над намі. Змілуйся над намі. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, дапамажы нам так удзельнічаць у сакрамантах мукі Пана, каб мы маглі атрымаць Тваё прабачэнне праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Слухайце мяне, выспы, прыслухайцеся вы, далёкія народы. Пан паклікаў мяне з улонні маці, знутра яе назваў маё імя. Зрабіў вусны мае як востры меч, схаваў мяне ў цені сваёй рукі. Зрабіў мяне выбранай стралой, схаваў мяне ў сваім калчане. І сказаў мне: «Ты слуга мой, Ізраэль, у табе я праслаўлюся». А я адказаў: «Дарэмна я намагаўся, марна і на пустое траціў сваю сілу. Але закон мой у Пана, і ўзнагарода мая ў Бога майго. А цяпер, кажа Пан, які стварыў мяне ўжо ад улонні маці слугой сваім, каб вярнуў для яго Якуба і сабраў для яго Ізраэль. І я праславіўся ў вачах Пана, а мой Бог стаў маёй сілай. І ён сказаў: «Таго мала, каб ты быў слугой маім, каб аднавіў патомства Якуба, каб вярнуў рэшту Ізраэля. Я зраблю цябе святлом народаў, каб збаўленне маё дасягнула аж да краю зямлі». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Цябе, Пане, спадзяюся, няхай не буду асаромлены навекі. Вызвалі мяне паводле Тваёй справядлівасці, і схілі да мяне сваё вуха і ўратуй мяне. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Будзь мне скалою прыстанішча, дзе я мог бы заўсёды схавацца. Ты загадаў уратаваць мяне, бо Ты скала мая і мая цвярдыня. Божа мой, вызвалі мяне з рук бязбожнага. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Бо Ты мая надзея, Божа мой, Пане, Ты спадзяванне маё з маладосці маёй. На Цябе абапіраюся я ад улоння, і з улоння маці Ты вывеў мяне. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваю справядлівасць, кожны дзень Тваё збаўленне, бо межаў яго не ведаю. Божа, Ты вучыш мяне з маладосці маёй, і дагэтуль я цуды Твае абвяшчаю. Вусны мае будуць абвяшчаць Тваё збаўленне. Хвала Табе, Валадар вякоў. Хвала Табе, Валадар вякоў. Вітай Валадару наш паслухмяны волі Айца. Як ціхае ягня, ты пакорна згаджаешся на смерць. Хвала Табе, Валадар вякоў. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Езус быў са сваімі вучнямі, моцна ўзрушыўся і засведчыў, кажучы: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, што адзін з вас мяне выдасць». Вучні глядзелі адзін на аднаго, не ведаючы, пра каго ён кажа. Быў адзін з вучняў ягоных, якога любіў Езус і які спачываў на грудзях Езуса. Таму і кіўнуў Сымон Пётр, каб ён даведаўся, хто гэта можа быць, пра каго ён так кажа. Той жа прыпаў да грудзі Езуса і спытаў: «Пане, хто гэта?» Езус адказаў: «Той, каму я намачу і падам кавалак хлеба». І намачыў кавалак, і падаў яго Юдзе Сымонаваму Іскарыёты. А пасля спажыцця кавалка ўвайшоў у яго д'ябал. А Езус сказаў яму: «Што робіш, зрабі хутчэй». Але ніхто з тых, хто быў за сталом, не зразумеў, чаму ён так сказаў яму. Паколькі Юда меў каліту з грашамі, то некаторыя думалі, што Езус сказаў яму: «Купі, што нам трэба на свята», альбо каб даў што-небудзь убогім. А ён спажыў кавалак, адразу выйшаў. А была ноч. Калі ён выйшаў, Езус сказаў: «Цяпер услаўлены Сын Чалавечы, а Бог услаўлены ў ім. Калі Бог уславіўся ў ім, то і Бог уславіць яго ў сабе, хутка уславіць яго. Дзеці, яшчэ крыху я буду з вамі. Будзеце шукаць мяне, але як сказаў юдэям, так і вам кажу цяпер: куды я іду, вы пайсці не можаце. Кажа яму Сымон Пётр: «Пане, куды ты пойдзеш?» Адказаў яму Езус: «Куды я іду, ты не можаш цяпер пайсці за мною, але пойдзеш за мною пасля». Сказаў яму Пётр: «Пане, чаму я не магу цяпер пайсці за табою? Жыццё сваё аддам за цябе». Адказаў яму Езус: «Жыццё сваё аддасі за мяне? Сапраўды, сапраўды кажу табе, певень не праспявае, як ты тройчы адрэчэшся ад мяне». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Вельмі добра ведаем момант, які адбываецца тут, што мы ёсць і чытаем. Это момант вячэры. Як вячэралі? Ну, такія месцы былі, так званыя ложа. Людзі ляжалі побач са сталом, абапіраючыся на левы локаць, а правая рука была свабодная, якой і спажывалі пасілак. І таму тут така, можна сказаць, што Ян Апостал быў найбліжэй Езуса Хрыста, якраз знаходзіўся ў такой пазіцыі, што ягоная галава, каб трохі назад адхіліўся, адразу спачывала на грудзях Езуса Хрыста. Ну і ёсць пытанне, вельмі важнае пытанне, якое задаюць апосталы: хто выдасць, хто будзе тым, хто прадасць мяне. У той час Езус быў з сваімі вучнямі і, моцна ўзрушаны, засведчыў, кажучы: «Сапраўды, сапраўды кажу вам». Два разы слова «сапраўды» появляется, торжественная, вельмі важная выказка Пана Езуса, што адзін з вас мяне выдасць. Ну і вучні глядзяць адзін на аднаго і, вядома, адзін з вас, то кто-то из нас, і думаюць, хто з іх. Але ёсць таксама Сымон Пётр, які, каб не было ніякіх неяснасцяў, звяртаецца да Яна Апостала, умілаванага вучня. Зрэшты, в этом урыўку першы раз Ян Апостал называе сябе умілаваным вучнем Езуса Хрыста, czyli той, каго Езус Хрыстос так па-сапраўднаму любіў, бо быў адным з наймалодшых апосталаў. І гаворыць: «Запытай у настаўніка, хто гэта?» Ну і Езус Хрыстос, вядома, адказвае: «Той, каму я падам, той, каму я намачу і падам кавалак хлеба», і намачыў кавалак хлеба і падаў яго Юдзе Сымонаву Іскарыёту. І пасля спажытку кавалка увайшоў у яго д'ябал. Калі ласка, выдаецца, што гэты кавалак хлеба, які Езус Хрыстос падаў, зрэштам, склоняюцца некаторыя так званыя каментатары, што Езус Хрыстос падаў кавалак хлеба на прабачэнне, шукаючы, што яшчэ і Юда зменіць сваё мышление, сваю паставу, што, однако, ён адменіць свой погляд, каб не прадаць Езуса Хрыста. Але мы чуем, што пасля гэтага кавалка хлеба увайшоў у яго Дух Святы, прабачце, сказаць, дух злы, д'ябал, які яго уже на конкретно. Это договорки до нас, которые мы ходим в костел, приступаем до сакраментов, принимаем тоже тело Иисуса Христа. И часами у нас может так само увайсці злы дух праз розныя справы, якія мы дзесь там задумалі, накручваем у голадзе. Хоць Езус Хрыстос прыходзіць у наша сэрца, каб яго адмяніць, каб паказаць, што яму залежыць на нас, але мы не заўжды хочам заўважыць гэтага знаку. Паглядзіце, што гэтага знаку ніхто не заўважыў. Мимо таго, што Езус Хрыстос упрост гаворыць: «Той выдасць, хто, каму я падам кавалак хлеба», але апосталы не разумеюць гэтага. Бо каб разумелі, вядома, бы на гэта не дазволілі, бо ім не дадзена, каб яны гэта зразумелі. І тады адбываецца тое, што павінна было адбыцца, а Сымон, в сэнсе, Юдаш Іскарыёты уцякае, ідзе, некаторыя думаюць, што ідзе выконваць справу, якую павінен выканаць, бо ён быў эканомам, можна сказаць, так назваць, у іхняй суполцы апостолаў. І дзесьці гэтыя грошы, гэтая мамона, гэтая хэнць на гэтыя грошы, маёмасць, кіраўніцтва дзесьці яго парвалі, дзесьці ў пэўным моманце нарушылі ягонае бачанне Пана Бога. Ён дзесьці замест гэтых грошай, замест Пана Езуса бачыў гэтыя грошы, гэтую маёмасць. Бо мы учора чыталі, што калі прыйшла Марыя і выліла фунт алею, што Юдаш першы адазваўся, паводле Евангелія Яна, чаму гэтыя грошы не раздаць убогім, прадаць гэты алей і не раздаць убогім. І было написано, таму што Юдаш падкрадаў гэтыя грошы, падкрадаў Іскарыёта. Поэтому пра гэта і думаў. Не бачыў хвалы добра і другого чалавека, а бачыў толькі сваё добро, толькі сваё і выключна добро. І тут мы таксама маем у гэтым урыўку тут такі самы погляд самога Юдаша, які дзесьці ў пэўным моманце, гэта ёсць небяспека для кожнага з нас, калі мы дзесьці сапраўды будзем большую надежду пакладаць у маёмасці, у сваіх сілах, у сваіх знаннях, там мы так патроху адкідаем Пана Бога, адкідаем і так нават не заўважым, гэта не заўважыў Юдаш. Правдападобна, он быў пакліканы на добрага апостала, напэўна, на добрага апостала. А што здарылася цягам 3 гадоў блізка Езуса Хрыста, што так моцна змяніў сваё жыццё, што так моцна дзесьці прыцьміла маёмасць сучаснага свету самога Бога, самога того, хто дае аздараўленне, мимо таго, што бачыў шмат цудаў, што бачыў, як Езус Хрыстос аздараўляе, уваскрашае Лазаря, однако не цуд. Вы бачыце, мы часто говорим, как кто-нибудь з наших близких убачыў цуд, альбо дзесьці адбыўся, то мы сапраўды паверылі, не паверылі. Бо калі тут так апосталы бачылі цуды і ідуць прадаваць, здаваць Пана Езуса, што можна сказаць? Ёсць таксама і Сымон Пётр, вельмі добра ведаем, што таксама з ім адбылася. Хоць тут заракаецца, мы тоже можем мець добрае настаўленне для таго, што вось мы нічога не зробім, вось мы будзем сапраўды сваё жыццё аддадзім, будзем змагацца, Пан Езус гаворыць, я ведаю цябе лепш, чым ты. Ты можаш падмануць самого сябе, але не ты падманеш свайго жыцця. І гаворыць, што яшчэ і зноў это урачыстая выказка: «Сапраўды, сапраўды кажу табе, певень не прыспявае, як ты тройчы адрачэшся ад мяне». Ты тройчы адрачэшся ад мяне. Просім затым, браты і сёстры, каб мы таксама ў нашым жыцці умелі і хацелі замест сучаснага свету убачыць у першай чарзе Пана Бога, які стварыў гэты свет і даў, каб мы з яго карысталі, каб маёмасць і дабробыт гэтага свету, які нам Бог падараваў, гэта таксама з'яўляецца ласкай Пана Бога, да чаго мы, можа, дарабіліся, каб гэтыя рэчы не прыкрылі нам Бога, каб ён далей быў на першым месцы, а таксама, каб мы не былі слишком упэўненыя ў сваіх магчымасцях і сілах, нібы гатовыя, але там пэўны моманце прыйдзе. Каб мы заўжды прасілі Пана Бога, каб ён дапамог нам у нашых змаганнях, не сваёй сілай, гэта хацеў Пётр учыніць, пераадалець, ці ж сваё жыццё там, гатовы сваё жыццё нам пасвяціць для Пана Езуса, але сваім сэрцам, каб мы маглі таксама, як Ян апостол, палажыць сваю голову на грудзях самога Бога. Наш Бог міласэрны і, не гледзячы на нашыя грахі, запрашае нас да сяброўства з Ім. Таму з даверам даручым Яму нашыя малітвы. Молімся за ўсіх хрышчаных, каб яны памяталі, што іх спрадвечная айчына знаходзіцца ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, каму даручана ўлада, каб яны імкнуліся для прагрэсу чалавецтва. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сужэнцаў, якія перажываюць крызіс ва ўзаемаадносінах, каб яны імкнуліся да паразумення ў духу любові і пакоры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, каб яны атрымалі ўзнагароду вечнага жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу супольнасць, каб удзел у Эўхарыстыі ўмацаваў нашу ўзаемную любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Праз заступніцтва святога Арханёла Міхала просім ва ўсіх тых інтэнцыях, якія спраўуецца святая Імша. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Пане, прымі нас дзеянню Тваёй ласкі і ўчыні, каб мы, умацаваныя ёю, пераможна супрацьстаялі усялякім спакусам злога духа праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Кроў святая, о кроў адкуплення, напой жыццёвы, з неба нам пасланы, ласкі крыніца, Ойца нам збаўлення, Ты правінаў лечыш раны. О, кроў святая, келіху укрыта, каб нашы душы Ты сабой паіла, грэшным крыніца, міласці адкрыта, каб усе правіны змыла. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю нашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Прымі ласкава, Пане, ахвяру Тваіх верных і ўсіх, каго цяпер ужо узмацняеш святымі дарамі, май ласку давесці да поўнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага, набліжаюцца дні Яго незбавеннай мукі і слаўнае змёртвыхпаўстання, дні, калі мы ўшаноўваем перамогу Хрыста над адвечным ворагам і ўспамінаем таямніцу нашага адкуплення. Праз Яго Тваю міласць праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучаліся да іх разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем. Твайго прысягаю. Прымаючы смерць з мёртвыхпаўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрасенне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абразнікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца, просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства, і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Цвёрдае свячыся на зямлі, прыхіліся, пусціце майго Пана, яму блізка тавара. Дазволь яму адпачыці, на зямлю скарэй спусціці. Выбраў Бог цябе адвеку, на збаўленне чалавеку. Цябе ласка людзям дана, душа наша змацавана. Крывёй Божай уся абмыта, што праз Езуса праліта. Я ляжаў у стайні, для яго не была тайна, а ўсе грэшны адкупіці, трэба кроў сваю праліці. Там звяры паклон давалі, а тут людзі катавалі. Нечувана міласць гэта, каб ісці на крыж для света. Хто ж так будзе міласцівы, такі добры і літасцівы? Сам Пан Езус гэта справіў, нас ад пекла крыжам збавіў. Молімся. Узмоцненыя хлебам, які дае збаўленне, просім Цябе, міласэрны Божа, учыні, каб праз сакрамант, якім Ты насвячаеш нас на зямлі, мы атрымалі ўдзел у вечным жыцці і валадарстве нябесным праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Свяці нас, Нябесны Пан, прыгожасць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, Адзіны Ойча, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі, калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Пане Езу Хрысце, прысутны сярод нас у найсвяцейшым сакраманце, але той сам праўдзівы, якога мы прынялі ў дары святой камуніі, які калісьці хадзіў па зямлі, аздараўляў, суцяшаў, паказваў сваю прысутнасць, прысутнасць не сваю Бога Айца і вялікую любоў, якую Ён ахвяраваў за кожнаму з нас. Хочам і таксама сёння гэтай любові знайсці, каб мы не лічылі коштаў нашага жыцця, каб мы не лічылі, што, Пане Божа, Ты нам штосьці павінен даць, а і каб мы разумелі, што ўсё, што Ты чыніш, гэта ёсць з любові для нас. Часамі гэта любоў вельмі цяжкая і непрыемная, бо трэба яе падняць, перасунуць. Просім, каб мы ў нашым жыцці не паддаваліся, але маглі ўзяць цяжар гэтай сапраўднай любові, як Ты ўзяў цяжар крыжа і ішоў, каб даць кожнаму з нас збаўленне. Хочам прасіць Цябе ў тых усіх інтэнцыях, на пачатак дзякаваць за ўсе атрыманыя ласкі, а затым прасіць ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы прадставілі добраму і міласэрнаму Богу праз заступніцтва святога Арханёла Міхала. Божа, прыйдзі мне на дапамогу. Пане, паспяшы. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Належную пашану аддайма Пану. Хай Пане Богу. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, Праслаўляем Цябе, са святым Арханёлам Міхалам і хорам Серафімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Хай Пане Богу. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам Херувімаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Хай Пане Богу. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам тронаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Хай Пане Богу. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам панаванняў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Хай Пане Богу. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам валадарстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Хай Пане Богу. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам магуцяў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Хай Пане Богу. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам княстваў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага Сына. Належную пашану аддайма Пану. Хай Пане Богу. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам арханёлаў, Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы, Маліся за нас, да Божага. Належную пашану аддайма Пану. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе. Са святым Арханёлам Міхалам і хорам анёлаў. Праслаўляем Цябе, Божа. Святы Арханёле Міхале, вястуне Божай славы. Маліся за нас, да Божага Сына. Са святым Арханёлам Міхалам праслаўляем Цябе, Пане, на ўсіх алтарах свету. Са святым Арханёлам Габрыэлем дзякуем Табе, Божа, за цуд уцелаўлення. Са святым Арханёлам Рафалам молімся за народ, які пілігрымуе да нябеснага Валадарства. Са сваім анёлам-ахоўнікам перапрашаем Цябе, Божа, за нашы грахі. Серафімы, херувімы, троны, панавання, валадарства, магуцця, княства, арханёлы і анёлы, благаслаўляйце Пана на векі. Амэн. Святы Божа, святы моцны, Святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу ў сакрамэнтах. Усваляй нас шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечна мудрой Сын, праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў найсвяцейшым сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Будзь заўсёды Усімі намі праслаўлёны, найсвяцейшы сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі. Амэн.